Геля, Юзік, Ганна. Асобна ей постоянно. Парадку дети не трымалі, і іх ніколі не стискалі, абы носоў не разбівалі. Так Юзік пальцем порпав страву і расчакай мазав лаву. Але тут сёстры сердавалі і залап Юзіка тягалі. Тады згода пропадала, між імі бойка вынікала. Пускав тут Юзік лыжку удзела. Не раз лабаці на труп тела, сястрычык Гэлі ціганулі, а сёстры Юзіка цягнулі за вушы з двух бакоў і білі. Але іх старшыя мірылі,